4 гады мяне трымалі як палітычнага закладніка рэжыму Лукашэнкі. Я прайшла праз пекла турмаў дыктатара, які ў нязменным выглядзе захаваў метады фізічнага і псіхічнага вынішчэння сталінскага гулагу. 4 гады поўнай ізаляцыі ад свету, ад дзяцей і родных. 4 гады адзіночных камераў, перасыльных вагонаў, 270 дзён гэтак званых штрафных ізалятараў, месцаў ізаляцыі і катаванняў. Але я вытрымала і выйшла на свабоду. Я выйшла на свабоду, у тым ліку і дзякуючы вашай прынцыповай пазіцыі. Спадары дэпутаты Еўрапейскага парламенту. Я вельмі ўдзячная асабіста прэзідэнту пані Роберце Мецола за ўсе тыя захады, што былі зробленыя дзеля майго вызвалення. Я таксама хачу падзякаваць усім, хто змагаўся за маё вызваленне сярод прысутных. Але дагэтуль у Беларусі ў закладніках тэрарыстычнага рэжыму знаходзяцца тысячы іншых палітвязняў.